Калі Оксана Мурашка называе сваю прафесію якой-небудзь установе пры афармленні дакументаў, яе заўсёды перапытаюць: лесапатолог, а чым ён займаецца? І наша гераіня адкажа проста: ён лечыць лес. Толькі ў адрозненне ад урача ў бальніцы, лесапатолог выяўляе хваробы не аднаго арганізма, а цэлых лясных масіваў. А любы лес, між іншым, пачынаецца не з ускрайку, а з гадавальніка. У нашым раёне ён размешчаны непадалёку ад гарадка. Тут вырошчваецца каля 10 відаў лесаўтваральных парод дрэў і больш за 100 дэкаратыўных кустарнікаў. Цяпліцы можна параўнаць з садзікамі. Тут саджанцы прарастаюць і знаходзяцца пэўны час да высадкі, а некаторыя віды адпраўляюць у школу на так званыя школьныя плантацыі на дарожчванне. Саджанцы потым адсюль разбяруць на азеляненне тэрыторый для дапаўнення лясных культур на пасаджаных раней участках на навагоднія святы. Дык вось, лесапатолог у гадавальніку госць даволі часты. Раслінам, немаўлятам патрэбна стварыць не толькі аптымальныя ўмовы для іх развіцця, але і пастаянна праводзіць прафілактыку захворванняў. Независимо от того, где выращивается наш посадочный будет материал, то ли в теплице, то ли в открытом грунте, изначально он проходит стадию предварительной профилактической обработки. Семена сосны, ели и желуди дуба мы обрабатываем фунгицидами. Затем мы их высушиваем и высеваем в грунт или в закрытый или открытый. В течение этого периода смотрим, как всходы, тоже ухаживаем за ними. На протяжении 2 лет они выращиваются у нас в питомнике. Затем они идут или на посадку, или пересаживаются на дошкаливание, на более старшее выращивание. Но этот весь период мы проводим профилактические обработки, чтобы наши посевы не болели. Мы делаем это для того, чтобы они не повреждались, как дуб, мучнистой росой, пятнистостью листьев, а хвойные другими болезнями, которые потом не перенесли в лес. Паэты і пісьменнікі лясы заўсёды апісваюць як жывую істоту. Дрэвы спяць, прачынаюцца, радуюцца сонцу, перашэптваюцца. А яшчэ яны, як і людзі, хварэюць. Шкоднікаў насякомых, якія ў прамым сэнсе падточваюць здароўе дрэў, у прыродзе вельмі шмат. Прычым для кожнага віду свой вораг. Сапраўдны біялагічны пажар успыхнуў у лясах Беларусі 7 год таму з нашэсцем жука-караеда. Гэтыя насякомыя харчуюцца пераважна драўнінай. У нармальным стане дрэвы могуць абараняцца ад знешніх уздзеянняў, але засухі, ураганныя вятры, рэзкія перапады тэмператур, зніжэнне грунтовых вод імунітэту лясным насаджэнням не прыбаўляюць. Пад карой магутнай высахшай сасны Аксана адразу ж знаходзіць жука-караеда, прычым не аднаго. Первоначальный фактор, который повреждает дерево, это могут быть как корневые гнили, ветровалы, все остальное. А потом на ослабленное насаждение или рядом стоящее заселяет короед-типограф, который повреждает в дальнейшем. Для того, чтобы нам спрогнозировать и предупредить последствия, мы назначаем санитарно-оздоровительные мероприятия, либо выборочно-санитарную рубку, либо сплошную, или уборка захламленности, если это случай носит единичный характер. Прыкладна праз месяц пасля засялення караеда дрэва практычна гіне. Таму ўсе сілы работнікаў лесу накіраваны на санітарна-аздараўленчыя мерапрыемствы. Не засталіся ў баку ад гэтай праблемы і вучоныя. Многія з аматараў ляснога адпачынку маглі ўбачыць у лесах цікавыя падвязныя канструкцыі. Ферамонныя лавушкі дапамагаюць не толькі зменшыць колькасць насякомых шкоднікаў, але і па магчымасці спыніць іх далейшае распаўсюджванне, а значыць і далейшы захоп тэрыторый. В данном случае мы отлавливаем короеда-типографа. Мы приходим и смотрим по наличию стакана, сколько у нас именно данного вида вредителей. Здесь, конечно, может быть и другой вид вредителя попасться. Но мы отбираем только данный вид, производим через 10 дней подсчеты и заносим ведомость. И если численность критическая, то, естественно, тут нам нужно проводить или
больше ставить таких ловушек для отлова, для борьбы, или проводить санитарные мероприятия. Значит, в этом насаждении большое количество короедотипографа. Лесапатолог праводзіць і маніторынг за штучнымі гнездаваннямі птушак у лясных масівах. Гэта так званы біялагічны метад аховы дрэў. Толькі адна вялікая сініца ў суткі знішчае да 350 вусеняў, а ў перыяд кармлення птушанят да 1000. Сінічнікі і шпакоўні майструюць старшакласнікі ў некаторых школах раёна, а потым, звычайна па вясне, вывешваюць іх у лясах. Калі домікі для лясных артыстаў пабудаваны па ўсіх правілах, то ёсць вялікая верагоднасць таго, што птушкі заселяцца ўжо ў бліжэйшы час. Дарэчы, у маладзечынскім лясгасе штогод вывешваецца 640 шпакоўняў і сінічнікаў і не застаецца без увагі лесапатолага і 160 мурашнікаў. С мая по июнь проводим мониторинг по заселению искусственных гнездовий. А также мы огораживаем лесные муравейники, смотрим за ними, потому что муравьи – это полезные насекомые, которые помогают лесу. Как известно, их еще называют санитарами леса. Лясы патрабуюць і пастаяннага аднаўлення. Штогод у маладзечынскім лясгасе сотні валанцёраў выязджаюць на пасадкі новых гектараў лясных саджанцаў, але адной пасадкай справа не заканчваецца. Хутчэй толькі пачынаецца, таму што ў маладых елачак і сасонак шмат непрыяцеляў. Сярод асноўных насякомыя, капрызы надвор'я, ласі і алені. Апошнія асабліва любяць паспрабаваць верхавінкі дрэўцаў. Таму для парнакапытных таксама прыходзіцца прыдумваць свае метады супрацьдзеяння, гэтак жа, як і для інвазійных відаў раслін. На верхушечный побег мы наносим пастообразное вещество разного цвета, которое отпугивает диких копытных животных. Некоторые участки, которые невозможно обработать, мы огораживаем. Наши лесные площади начинают зарастать инвазивными видами растений, которые очень трудно искоренить их из данной территории. Такие как борщевик сосновского, который достигает очень больших размеров, а также он очень опасен при удалении, если самостоятельно или при незнании, можно получить очень большие ожоги. Золотарник канадский, он считается тоже инвазивным видом и сильнейший аллерген, как про него говорят. Эхинотецис лопастной или бешеный огурец, клен ясенелистный и акация белая. Эти виды растений очень быстро распространяются на нашей территории и вытесняют растения нашей флоры. Лес дзеліцца рознымі дарамі з чалавекам. Асноўны самы каштоўны прадукт – драўніна. Нарыхтоўка яе вядзецца круглы год. Лесапатолаг камісійна прызначае санітарныя высечкі дрэў, калі ёсць верагоднасць распаўсюджвання караеда. Нарыхтоўка драўніны з'яўляецца асноўным відам лесакарыстання і ажыццяўляецца на дазваляльнай аснове. Каб лесаматэрыял як мага хутчэй захоўваў сваю таварную якасць, над гэтым таксама працуе лесапатолаг. В период с 1 апреля по 1 сентября заготовленную древесину, которая хранится либо в лесу, либо от леса на расстоянии 0,5 километра, необходимо защищать инсектицидами, проводить обработку. Лиственная древесина, дрова, древесина дуба, сухостойная древесина, которая заготовленная в радиационных лесосеках, где превышают показания цезия 137, та древесина не подлежит обработке. Есть еще такой метод выкладка ловчей древесины, который тоже способствует отлову вредителей короедотипографа и короедовершинного. Но когда выкладывается ловчая древесина, за период, который она лежит, она заселяется этими вредителями, и это можно
увидеть при помощи снятия палетки. То есть это снятие круговой коры 20 на 20, то есть такой круг 20 сантиметров. И где мы рассматриваем по наличию куколки, жуки, что они смогли, какая их жизнь, на какой жизнедеятельности они там остановились. И, естественно, когда мы видим, что они заселили эту ловчую древесину, она подлежит незамедлительной вывозке, чтобы дальше не распространять эти вредные насекомые. Кожны дзень у лесапатолага шмат розных клопатаў. Каб быць у курсе ўсіх спраў, патрэбна часам шукаць інфармацыю самастойна і аналізаваць яе, падтрымліваць стасункі з навукоўцамі і калегамі, весці дакументацыю, прымаць рашэнні на месцах. Аксане многае было знаёма з маленства, бо яе бацька і брат працавалі доўгі час у лясной галіне. Дзяўчына вырашыла прадоўжыць сямейную дынастыю. Яна закончыла Полацкі дзяржаўны лясны тэхнікум і Беларускі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт, атрымаўшы спецыяльнасць інжынера лясной гаспадаркі. І быць добрым доктарам айбалітам для зялёнага сябра сапраўднае прызванне Аксаны з такім мілым лясным прозвішчам Мурашка.